вызначыць кропкі росту прамысловасці і сельскай гаспадаркі. Прэзідыум Саўміна разгледзеў план сацыяльна-эканамічнага развіцця Аршаншчыны. Праведнікі свету ў Шаркаўшчынскім раёне спецыяльныя дыпломы і медалі атрымалі 5 сем'яў. Некалькі гадоў у рэжыме капрамонту існуюць жыхары дома з 5-й кааператыўнай у Віцебску, калі камунальнікі выканаюць сваю работу. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Наталья Байнарович. Я вітаю вас. Реалізаваць прыватную ініцыятыву і адкрыць уласную справу стане прасцей. На гэта накіраваны дэкрэт нумар 7 аб развіцці прадпрымальніцтва, які з'яўляецца ключавым дакументам з пакета нарматыўных прававых актаў па паляпшэнні бізнес-клімату ў краіне. Ён прадугледжвае кардынальнае змяненне механізмаў узаемадзеяння дзяржаўных органаў і бізнесу. Мінімізуе ўмяшальніцтва службовых асоб у работу суб'ектаў гаспадарання. На думку спецыялістаў, з уступленнем у сілу дэкрэта перыяд ад поўнай распрацоўкі бізнес-ідэі да яе рэалізацыі значна скараціцца. Асабліва важна гэта для стартапаў, ініцыятары якіх у большасці сваёй абмежаваны ў фінансавым плане і недастаткова знаёмы з нарматыўна-прававой базай для арганізацыі бізнесу. Всяческие нормотворческие документы, которые препятствуют его развитию. Например, нормы, да? Пожарные нормы, санитарные нормы, там, экологические нормы. Когда доходит до абсурда, когда там меняется какая-то зона, например, противопожарная или санитарная, и приходится предпринимателю перерегистрировать предприятие, уезжать в другой район, потому что там эта норма лучше, в этом она хуже. Да? И вот этот пакет, то, что придумано пакетным принципом, чтобы все это уменьшить в разы, я считаю, что это правильно, и в том числе правильно воспринимается бизнес-сообществом. Меня как промышленника в первую очередь, конечно, интересует разного рода проверки, разного рода обилие проверяющих инстанций, и охрана труда, и санитарно-эпидемиологическая служба, и пожарная служба. И когда вот эти службы приходят на предприятие, они не делают никакого различия, или они пришли на завод стекловолокно, где работает 4000, или они пришли ко мне на предприятие, где работает 60 человек, соответственно, персонала меньше и возможностей меньше, но требования примерно одни и те же. Поэтому, конечно, если вот сегодня вот по этим вопросам принято кардинальное решение о значительном уменьшении количества этих проверок, то это, конечно, очень здорово поможет бизнесу. Істотны момант для прадстаўнікоў бізнесу, асабліва для вытворцаў. Падатковая нагрузка не будзе павялічвацца да 2020 года. Дэкрэтам не прадугледжаны змяненні ў падатковы кодэкс. Рэалізацыя дакумента дазволіць спрасціць працэс стварэння і ўвядзення ўласнай справы. Праект праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця Аршанскага раёна і комплексны план развіцця разгледзелі ўдзельнікі чарговага пасяджэння прэзідыума Савета міністраў. Прэм'ер-міністр Беларусі Андрэй Кабякоў адзначыў, што сітуацыя на прадпрыемствах рэгіёну паляпшаецца, у тым ліку і на праблемных. Выхад прадпрыемстваў раёна на прыбытковую работу – прамое даручэнне прэзідэнта краіны. Пад асаблівым кантролем рэгіёна і ва ўрадзе. Тэму працягне Віктор Праеш. Реализация программы социально-экономичного развития Аршанского района пачалася з даручэння прэзідэнта краіны яшчэ ў красавіку. Першачарговымі задачамі сталі павышэнне эфектыўнасці гаспадарчай дзейнасці прадпрыемстваў і вызначэнне кропак росту сельскай гаспадаркі і прамысловасці. Дарэчы, лакаматыў развіцця ўжо крануўся і набірае хуткасць. Пра гэта кажуць некаторыя лічбы. Так, за студзень-кастрычнік гэтага года прамысловы аб'ём вытворчасці склаў 0,5% у параўнанні з аналагічным перыядам 2016-го. Павялічыўся экспарт, ёсць станоўчыя зрухі і ў сельскай гаспадарцы, вырасла сярэдняя заработная плата. У раёне ідзе будаўніцтва новых аб'ектаў. Мы ждем открытия больницы, люди ждут. И я думаю, что в ближайшее время Орша приобретет действительно супер значимый социальный объект. Строители работают. Всегда хотелось бы, чтобы работали лучше, но вместе с тем работают и однозначно ведут больницу в эксплуатацию. Аднак пакуль не абыходзіцца і без праблем. Адна з іх закрэдытаванасць прадпрыемстваў і недахоп фінансаў па іх выплаце. Вырашыць яе можна ростам аб'ёму вытворчасці малака і мяса. І гэта аператыўныя задачы. Між тым трэба шукаць новыя кропкі росту, якімі могуць стаць прадпрымальніцтва і ўкараненне сучасных тэхналогій. Праблемы вызначаны і пачынаюць вырашацца. Перад мясцовымі ўладамі зараз стаіць задача сістэматызаваць работу сельскай гаспадаркі і прамысловасці. А гэта дазволіць праз 3 гады да 2020 года пераўтварыць Аршаншчыну ў рэгіён апераджальнага развіцця. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны Орша.
Узнагароды за выратаванне жыцця падчас самай крывавай вайны ў гісторыі. У Шаркаўшчынскім раёне надзвычайны паўнамоцны пасол Ізраіля ў Беларусі Алон Шохам уручыў спецыяльныя дыпломы і медалі праведнікаў народаў свету 5 сем'ям. Іх сваякі ў гады акупацыі дапамагалі выжыць яўрэям. З нашчадкамі тых, хто рызыкаваў усім дзеля чужога жыцця, сустрэўся Артур Смалякоў. Ад гэтых гісторый мароз па скуры, агонь, выбухі, крыкі людзей. Падчас халакосту ў Шаркаўшчынскім гета загінулі каля 1000 яўрэяў. Тых, хто выжыў, адзінкі. Барыс Саснавік эміграваў у Ізраіль яшчэ ў 90-х, але на малую радзіму вяртаецца часта. Чарговы візіт – магчымасць зноў падзякаваць тым, чые родныя ў вайну выратавалі яго сваякоў. Тады, ў 41-м, яўрэйская сям'я некалькі гадоў блукала па лясах і балотах, а мясцовыя жыхары дапамагалі ёй пазбегнуць встречи с фашистами. Это нечеловеческое что-то было, как они скитались, как дикие звери по лесам. И их в любое время, кто поймал, мог убить, выдать. Даже немцы платили за это, если бы выдали. Но были люди, вот эти люди, которые помогли, рискуя жизнью своих детей. Отец с матерью прятались в Варовне, а пришли немцы с полицаями, обыскали, все, в Варовню эту не зашли. А другой раз они прятались на чердаке, обыскали все, на чердак не зашли, случайно. А те люди, представляете, что они чувствовали, если бы их нашли? Сожгли бы дом, убили всех. Словы нашчадкаў тых, хто бачыў смерць, кранаюць да слёз, але побач з цемрай таго часу, як прамяні сонца, гучаць імёны беларускіх праведнікаў, якія рызыкавалі самым дарагім, каб выратаваць чалавечае жыццё. У кожнага ўласная гісторыя, але іх аб'ядноўвае агульная ўзнагарода. Сёння званне праведнікаў свету атрымалі члены 5 сем'яў Шаркаўшчынскага района. Надо показать всему миру, что были такие случаи, и такие случаи, они нам дают, так сказать, надежду, что тот Холокост, то, что случилось, не повторится. Израиль был создан, чтобы это не повторилось, но в то же время нам нужны такие люди, которые были, есть и будут, которые нам соблюдают этот порядок и дают эту возможность и эту надежду, что это не вернется. Імёны праведнікаў з розных краін увекавечваюць у Іерусаліме на мемарыяле, прысвечаным Халакосту. Сёння ў гэтым спісе выхадцы з 44 дзяржаў. Гравіроўка на іх медалях запэўнівае: той, хто выратаваў одну душу, выратаваў цэлы свет. Шкада, што сапраўдных уладальнікаў узнагароды з кожным годам становіцца менш. Жалко, конечно, что все это не получили те, кому это присвоилось, те, кому надо. Что, допустим, 50 лет прожил всего лишь мой отец. Вот за этот подвиг, который совершили наши деды, наши родители, они благодарны всю жизнь. Это такие люди, которые действительно не жалели своей жизни, рисковали семьями. Беларускія і яўрэйскія культуры гістарычна пераплецены. Адсюль асаблівы менталітэт заснаваны на ўзаемнай павазе. Ён і стаў выратавальнікам у трагічныя гады, калі пад кругласутачнай вартай жылі пазначаныя жоўтымі зоркамі людзі. Сёння больш за 800 беларусаў, якія дапамагалі яўрэям выжыць падчас Вялікай айчыннай вайны, прызнаны праведнікамі народаў свету. Артур Смалякоў, Александр Петровецкий. Навіны Шаркаўшчына. Махляр выманіў у 2 віцяблянак 23 000 рублёў на падставе продажу кватэр. Абедзве жанчыны перавялі грошы ў Расію для пацвярджэння сваёй плацежаздольнасці. Меркавалася, што прадавец не зможа зняць іх, а толькі ўпэўніцца ў фінансавых магчымасцях пакупніку. Аднак мужчыне пры дапамозе падробных дакументаў удалося завалодаць грашыма. Потерпевшие в интернете находили объявления о продаже квартир. Они связывались по мессенджеру с владельцем, при этом телефонных звонков и личных встреч не осуществляли. Для подтверждения платежеспособности подозреваемый предлагал оформить заинтересованным лицам перевод денежных средств на свое имя до востребования в один из банков города Москвы и прислать подтверждение о переводе. Воспользовавшись паспортными данными, мужчина подделал листы паспорта одной из стран СНГ, используя паспортные данные потерпевшего, и без проблем обналичил эти деньги в банке. Узбуджана крымінальная справа за махлярства ў асабліва буйных памерах. Віцебскія следчыя зараз высвятляюць усе падрабязнасці гэтай гісторыі і асобу махляра. Дарэчы, абедзве кватэры, якія павінны былі стаць прадметам здзелкі, на самай справе прадаваліся ў Віцебску. Аднак іх уласнікі сцвярджаюць, што не маюць ніякага дачынення да расійскага прадаўца.
У абсолютно новой для Витебской области махлярской схеме предстоит разобраться следчым. Правоохотники закликают громадян быть особливо осторожными при сделках с нерухомостью. Капітальны рамонт аказаўся частковым і расцягнуўся на некалькі гадоў. На гарачую лінію тэлерадыёкампаніі «Витебск» звярнуліся жыхары дома нумар 1 па вуліцы 5-й кааператыўнай. У рэжыме капрамонту яны жывуць не першы год, без гарачай вады, нармальнага ацяплення і нават без падлогі ў кватэрах першага паверха. І самае галоўнае, страціўшы надзею на тое, што будаўнікі калі-небудзь давядуць справу да канца. Наш корэспандэнт Вольга Шмаргун пабывала ў доме, дзе капрамонту няма канца. Гэтая віцебская двухпавярхоўка на 13 кватэр пабудаваная яшчэ ў 1947 і капітальнага рамонту з тых часоў не бачыла. Калісьці тут было пячное ацяпленне, а газ прывозілі ў балонах. Мала што змянілася і сёння. Капітальны рамонт стартаваў яшчэ ў пачатку 2000-х з тэрмарэновацыяй і замены аконных рам. Затым правялі газ і работы раптам замарозілі. А з гарачай вадой і ўвогуле выйшаў казус. Прокладку труб спынілі на паўдарозе. Нам на собрании объявили, что воды бесплатной, подведение воды бесплатной нам не положено в нашем доме, так как в сентябре 2016 года вступил закон, да, где какие работы проводятся бесплатно, а какие за счет жильцов. Каждая квартира подписала договор на подведение горячей воды, с которой будет взыскана сумма в размере 600 рублей. Срок окончания работ – август 2017 года. До настоящего времени у нас не работает хорошо отопление и нет горячей воды. Кожны візіт ва ўласную кватэру, з якой прыйшлося часова выехаць, для Антаніны Лазаравай ператвараецца ў бег з перашкодамі. Такая карціна тут больш за год. Працуючых будаўнікоў ва ўсім доме не відаць. А там, дзе яны і паспелі штосьці зрабіць, разбітыя сцены, абарваныя шпалеры і шчыліны ў падлозе. Качеством работы, проведенной в моей квартире, я очень недовольна. В понедельник взорвали полы, переслали новые полы. Буквально в пятницу их все перекосило. Доски потрескались. Вот трещины на полу видно даже. Дах чамусьці не рамантавалі. Да пад'ездаў рукі не дашлі. Тут паўсюль будаўнічае смецце. А самая частая фраза, якую жыхары чулі ад майстроў, гэтыя работы не прадугледжаны. Пол у меня дырявый, гнилой, это не положено. Проводку поменяли на новую, чтобы обрезать старую, болтается, тоже не положено. У подъезде привести какой-то порядок, покрасить стены, пол здесь поменять, это не положено. Да какой это капитальный ремонт? Скажите, пожалуйста. Мясцовыя жыхары звярталіся ва ўсе інстанцыі, ад камунальных службаў і гарадскіх уладаў да пракуратуры. Кожны раз ім называюць розныя даты завяршэння капітальнага рамонту, і кожны раз яны пераносяцца. Камунальнікі тлумачаць, былі праблемы з падрадчыкам і фінансамі. Учитывая то, что жителями средства не вносились пока на закупку оборудования, значит, все это легло на подрядчика. Да, были трудности финансовые в приобретении оборудования. На сегодняшний день оборудование это все смонтировано и оформляются соответствующие документы для получения нарядов на пуск горячей воды в дом. В декабре месяце планируем сдавать уже дом в эксплуатацию. Снежень на парозе. Жыхарам дома застаецца толькі ў чарговы раз паверыць камунальнікам на слова, а ўлады папрасіць праверыць, ці адпавядае такая якасць работ затрачаным сродкам. Вольга Шмаргун, Александр Рындзін, Дмитрий Котаў. Навіны Витебск. 26 снежня лядовы палац, шоу «Брэменскія музыкі». Навагодняе свята для ўсёй сям'і з героямі любімай казкі. Інфалінія 8 029 712 11 11. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вами развітваюсь. Партнёр прогнозу надвор'я газета «Витбичи». Я люблю свою работу, своих друзей, свою семью. И мне нравится, что любимая газета «Витбичи» всегда пишет о самом главном. «Витбичи» для меня и для тебя. Подпишись сегодня.
У ближайшие сутки в области будет воблачное надворье. Ночью и раніцай у многих районах снег, мокрый снег. Днем переважно без опадков. Ночью и раніцай слабый туман и гололед. На особных участках дорог гололедица. Ветер паўднёва-ўсходний 5-10 метров за секунду. Днем порывы до 14 метров за секунду. У особных районах порывы до 15-18 метров за секунду. Температура поветра ночью -4 плюс 1, днем 0 плюс 4. У Витебску ночью -1 -3, днем 0 плюс 2.